Вітаю вас, мої шановні глядачі, рада вас бачити у черговому відео по Construction Simulator. У нас захід сонця, як ви бачите, доволі пригожий на фоні городу, у яким ми зараз знаходимося. Нагадаю, ми з вами на американському континенті, і що ми будемо сьогодні будувати з інфраструктури порту, ми хутко довідаємося, так що починаємо. А одразу поправочка, у нас не заход сонця, у нас світанок. Тим не менш. Цікаво, што злева. Ну, мабыць, гэта нейкая атрымліваецца, калі яны злева ўсходзяць, то бок гэта ўсё ж такі будзе ўсходняе ўзбярэжжа. Плюс-мінус. Недзе Майамі. Неяк так. У мяне б таксама быў такі шчаслівы твар, калі б я даведаўся, што жыву на ўзбярэжжы Майамі. Добра, глядзім. Што ў нас там па задачах, якія маюцца сёння для нас? Кампаніі Waterways. І трэба будаваць марыну. Гэта не дзеўчына, калі што гэта месца, дзе знаходзяцца яхты. А таму, мне падаецца, гэта будзе вельмі цікава. Так, 8 этапаў, 705 тысячаў. Гэта надоўга. Добра, мы ляцім. Нам трэба яшчэ даехаць, правда? Дзе мы знаходзімся і куды нам трэба. Даволі хутка. Хутенька апынемся вось тут. Музыку подрубілі, паехалі. Якая шикоўная пляцоўка велічэзная у нас атрымліваецца тут. Так, выходзім. Бяжым на замост, з замоўцам трэба паразмаўляць. Штосьці яны тут ужо пракапалі. Ой-ой-ой, хутка мне даведаемся, але мне падаецца, гэта будзе цяжка. So, the young people are excited about the container hotel. This is an important first step in the revitalization of the coastal region, but there is still much work ahead. Fortunately, some of the wealthy local families have agreed to support us in preserving the harbor areas, but not entirely without ulterior motives. Because the first project will be the realization of a small private harbor. The formalities are already finished. You and your team have to add a small basin to expand the old yacht harbor. The challenge is to keep the masses of water at bay while you're working in a fairly deep construction pit. This should be quite a spectacle. І гэта безумоўна. Нам яшчэ трэба будзе яе выкапаць. Вы чулі гэтае? Вось гэтае, вось што мы будзем займацца тут. Яно не проста будзе зроблена ці пабудавана, як гэта звычайна адбываецца. А нам трэба выкапаць, потым затапіць, тым самым пашырыўшы бухту. Вау! Добра, нам трэба рабіць рампу. Як яе рабіць, давайце даведаемся, бо гэта будзе не хутка. Так, што ў нас, дарэчы, ёсць па абсталяванні? Экскаватар ёсць, нема. Тады мяркую, што нам трэба яго набыць. Экскаватар рэч такая, патрэбна і тут і там, і заўсёды. Памятаеце, як у нас у Еўропе гэтае было. Так, уваходзім, знаходзім. Мы карысталіся, калі былі ў Еўропе, вось гэтым. Выдатна, мне падабалася вельмі. 167, у нас 441 тысяча. Ён падыходзіць, безумоўна. Але, памятаеце, у нас Mac, усё ж такі асноўная прылада працы тут будзе, таму ад жоўтага мы адыходзім катерпілара, шукаем штосьці падобнае на Mac, нешта вось такое белае, правда? Намагаемся зрабіць наш аўтапарк больш-менш падобным. Вось што атрымліваецца, што ў гульні па сутнасці вось гэты бульдозер, ён адзіны, які каштуе даволі не шмат, 167 тысячаў. Пры гэтым пры ўсім яго, як бачыце, ззаду няма рыхліцеля. У той жа час ёсць другая мадэль, якая бясплатная, без DLC, што, дзякуй Богу, нам даступная вось ён, LH. Значна буйнейша, мне падаецца, пры гэтым пры ўсім яго ёсць другая прылада, якую часам выкарыстоўвалі мы падчас будаўніцтва дарог. Памятаеце, там трэба было рыхліць гэтымі пазурамі такімі ў трыкоце іх у зямлю і цягаць за сабой. Мне падаецца, што у гэтай мапе, на гэтай мапе мы сабе набудзем менавіта гэты дозер. Усё, такім чынам мы зараз пераносімся, адразу тэлепартуемся
з гэтым дозерам на месца працы. А далей, як і заўсёды, пад добрую музыку мы зараз будзем усё гэта рабіць. Пагналі! Слухайце, па шчырасці, кажу як ёсць, ён цудоўны. Гэта проста лепшы бульдозер у гэтай гульні, лепшы мой досвед бульдозера, які я меў у гэтай гульні. Просто пытанняў няма. Давай з'едзем адсюль. Я ўпэўнены, што пляцоўку яшчэ трэба будзе выраўноўваць. Усё ж такі ў бухце, у марыне. Гэта не адно месца, якое павінна быць роўным і глыбокім. Нам трэба далей будзе выкопваць вось тую частку. Як бачу, наступная задача. Вядома, што для гэтага нам спатрэбіцца экскаватар. Так, гэта мы пакідаем тут. Давайте паглядзім, мабыць, я ў мінулы раз набываў сабе экскаватар, правда? Бо нам хапала на гэта грашэй. Не, мы не набылі яго. Таму мы ідзем у краму, сюды. У нас есть 195 000, мне падаецца, што нам трэба будзе арендаваць. Бо вось гэты цудоўнейшы. Так, ён 250 каштуе. Нічога, мы арендуем яго. Пераносімся на месца працы нашай. Ну і як заўсёды будзем працаваць зараз пад вельмі добрую музыку, жвавую такую. Для кагосьці, мабыць, танцавальную, для нас працоўную. Паехалі. Цудоўненька, выдатненька атрымалася. Дзякуй Богу, не так ужо і шмат трэба было пракапаць, і гэта звычайна бывае ў такіх вось задачах. Так, стралу опусцім і выедзем. Ой, я не тое штось націснуў. Так, давай хутчэй, што ты так марудзіш, а? Нам трэба выехаць агулам адсюль. Добра, трэба будзе паскорыцца. Хоп-хоп-хоп. Тое, што трэба было, пазнікала. Ну што, наступны этап у нас гэта прывезці неабходныя інструменты, матэрыялы для будаўніцтва. О, усё вычышчана, як гэта добра выглядае. Мне падаецца, што трэба на ўсялякі выпадак будзе спраўдзіць зараз, ці нам спатрэбіцца яшчэ экскаватар на гэтай пляцоўцы. Але штосьці падказвае, што, мабыць, і не. Так і ёсць. Можна павяртаць наш інструмент да склепу. Гатова. Так. Пытанне наступнае. Ці ёсць тут месца пад усталяванне крану? Ці нам трэба будзе шукаць сабе, арендаваць перавозны кран. Так, штосьці вось тут адзначана. Кран унізе. Ага. Добра. Такім чынам. А ну перакуліся туды. Хоба, мы яго зараз усталюем. Гэта па-першае. Па-другое, нам трэба будзе заняцца перавозкай. Даволі шмат, 6 пакуначкаў у нас ужо ёсць. Гэта азначае, што нам патрэбна будзе зноўку вынаймоўваць трак пад гэтыя рэчы. А можа быць, каб не вынаймоўваць. Усё ж такі мы зробім гэта на нашым траку, які ёсць у нас. Зараз будзем хутка пераносіцца паміж склепам, дзе можна набыць нашыя рэчы, і разгрузіць іх потым, а потым ужо усталёваць усё гэта. Там, мабыць, будзе заліўка бетону наступная.
Ну, плюс-мінус недзе так гэта і павінна быць. Усё, як заўсёды, падарую музыку, пагналі. Так, добра, апошні пакуначак. Адразу мы будзем зараз усталёўваць вось гэтыя пліты, бо не толькі куды, мяркую, што недзе вось тут побач з гэтаю сцяною, якую нам трэба будзе заліць яшчэ. Так, ну, як заўсёды, пад добрую музыку мы працягваем, а што наконт вось гэтага мака нашага, я спадзяюся, вы заўважылі, што мы яго набылі разам з прычэпам, таму што абсалютна кожны праект у нас ёсць перавозка, я не памятаю, толькі, мабыць, некаторыя дарожныя у нас не маюцца з перавозкаю, але гэты трак разам з другім зялёным прычэпам must have, таму я яго набыў, тым больш, што грошай у мяне хапала. Так, зараз хуценька мы гэтыя пліты усталюем і пяройдзем да заліўцы бетону. Опа, неяк цікава зараз усё гэта сталася. Паглядзіце, ад нас патрабуюць, каб мы прыбралі дзве адзінкі тэхнікі. Заліўку бетона і мак. То бок гэта адносіцца ў нас да працоўнай пляцоўкі. Зразумела. Калі так, то нам прыйдзецца, падаецца, разгрузіць зараз мак яшчэ. І ўжо потым усталёўваць вось гэтыя падлогі і ўсё такое. Правильно разумею? Я не ўпэўнены, што трэба здаваць яшчэ гэту прыладу, бо наперадзе даволі шмат яшчэ, мабыць, бетонных працаў. Але мяркую, што пакуль няхай стаіць там. Так, разгрузім. Зараз давайце хуценька мы у секунду разгрузім наш мак, каб нам было лепш працаваць. Так, усё разабраліся. Трэба дагнаць далей, давай. Вось тут паставім уздоўж гэтага плоту. Ці гэтай мяжы, вось гэтай дарогі. Няважна. Так, нам трэба зараз будзе усталяваць, як мы думалі раней, гэтыя 12 пліт бетонных, якія ў нас там ляжаць на дне, правда, наша пляцоўкі працоўныя. Так, готова. У вас зараз трэба будзе залезть бетон сюды, правда? Добра, значыцца, мы не памыліліся, калі не аддавалі наш бетонавоз. Сюды. Пераязджаем на ім адразу на место працы і заливаемся. Готово.
Нарэшце атрымалася. Разварочваемся, ад'язджаем адсюль. Так, і нам трэба будзе палету металічных элементаў, то бок гэтыя вось чырвоныя пакуначкі, якія мы прывезлі з склепу. Толькі спачатку прыпаркуемся як належыць. Вось так. Мабыць, штосьці яшчэ трэба будзе сюды прывезці, але гэта мы ўжо вызначым троху пазней. Маецца на ўвазе не прывезці, а заліць. Бежим адразу ў кран, сядаем, распаковываем, запаковываем, пераносим, крыцей. Працуем плённа, зарабляем грошики. Так, ну што ж, наступіў гэты этап, які я не зрабіў да канца яшчэ ні на адном праекце. Нам трэба будзе прабурыць вось гэтыя свідравіны. Скарыстаўшыся вось гэтымі вось трубамі. Ну, тыпу, як апалубка. На жаль, адразу скажу, што на жаль, у гэтай гульні гэты этап, ён забагованы. Ён заўсёды падвісае альбо на першым этапе трубы, вось калі мы гэту з пасачкай закідваем сюды і свідруем яе на глыбіню адпаведную, яна там, можа быць, не да канца дойдзем, альбо другая. У любым выпадку, на маім досведзе, я не змог ніводнага разу гэта зрабіць. Таму мы гэты этап проста скіпнем. Так, готова. Ад нас патрабуецца наступны этап, гэта прывезці яшчэ матэрыялы. Мы, дзякуй Богу, ўсё прывезлі за адзін раз, як бачыце, вось так гэта павінна было выглядаць. Ну, шкада, але насамрэч гульня не дазваляе зрабіць гэтага нармалёва. Там няма чагосьці ў алгарытмах гэтых, штосьці ім бракуе. Зараз мы літаральна праз 1 секунду усе гэтыя вось бэлькі сталёвыя мы сабе размесцім там, дзе трэба размесціць. І тое самае тычыцца палеты з металічнымі гэтымі канструкцыямі, таму што адна патрэбная, правда? Так што хуценька, для мяне хвіліны 2-3, для вас імгненнем. Трэці. Так, ну далейшае, я думаю, вы разумееце, нам трэба будзе усталяваць папярэчыны гэтыя 4, а потым ужо штосьці зрабіць з гэтымі яшчэ доўгімі. Так што працягваем ужо працаваць пад добрую музыку. Так, з крана не злазім, я бачу, тут трэба будзе яшчэ таскаць пакуначкі, так што працягваем. Ух, хуценька як. Дзіўна, ведаеце што? Таму што я зараз выйду, пакажу вам, што я маю на ўвазе. Паглядзіце на мой рост. Ён прыблізна, ну няхай сабе я буду 2-метровым. Ну няхай тут будзе 2 метра з паловаю. Вось ад маёй галавы яшчэ паўметра ўверх, гэта будзе ўзровень пірса, гэта пірс калі што. Вось, я мяркую, што вось тут справа-злева будуць фрахтавацца нашыя яхты. Нашы, у сэнсе, кліенцкія яхты. Такім чынам. Асадка звычайнай яхты, яна не меней за 2,5 метра. Ввогуле бяспечная для іх глыбіня, гэта 4-5 метраў. Штосьці такое мне падаецца. Але пры гэтым пры ўсім у нас тут нейкае, ну, зусім не глыбокае месца. Гэта што, для чаек? Чайка гэта калі што на Немане такія лодкі выкарыстоўваліся. Яны літаральна глыбінёю 30-40 сантиметраў. Разумееце, то бок усадка там, ну, 10 сантиметраў, можа 20 сантиметраў, калі там нешта цяжка перавозіш праз Неман на гэтых чайках. Ну, то бок, ну, нібы не для яхт глыбіня. Вам так не здаецца? Калі што, там, напішыце, што вы думаеце ў каментарах.
Вось, ну а мы пакуль што хуценька гэта ўсё зробім. Рампу усталявалі. Кран. А што з краном? Нам трэба яго зараз прабіраць ужо. Мы наблізіліся да нейкага этапу цікавага. Ну-ка. Пакінуць гэтую тэрыторыю. Май. Ад нас патрабуецца, каб мы залілі бетонам вось гэтыя вось калоны. Так, ну вядома, мы гэта зробім. Адзінае, што нам трэба будзе зараз скопнуць у наш бетонавоз. Дарэчы, мы яго сабе набудзем. У нас ужо дастаткова грошай на рахунку. Вось мы гэты бетонавоз сабе набудзем, будзем ім карыстацца ўжо як сваім. А падчас гэтага, то давай па добрую музыку, паехалі да гэтых слупоў, будзем іх заліваць, пакуль нам даюць такую магчымасць, правда? Так, вось тут раз, 2, 3, 4, 5, 6 слупоў. Выдатна, я мяркую. Даволі складана такія слупы трапляць, але патрапілі і ўсё зрабілі як належыць. Добра, сыходзім з пляцоўкі, павінна ўсё зараз гэта быць адноўлена. Магія! Магія, ёпта! Што ты будзеш рабіць з гэтым? Так, вось гэта зараз вельмі цікава. Тое, што я бачу перад сабой. Давайте зараз патлумачу, што ж гэта. Па-першае, задача ў нас размясціць, размеркаваць вось гэтыя палеты. Палеты, якія ў нас па сутнасці з'яўляюцца металічнай металаканструкцыяй. А кепскі бок гэтага тое, што нам трэба будзе ўзяць свой грузавік, які ідзе разам з краном і адразу чапляе і загружае, і гэта ўсё проста будзе працягвацца даволі доўга. Company Vehicle Fleet наш вось гэты кран. І я спадзяюся, што мы з гэтай працай справімся даволі хутка. Усё ж такі 6 пакуначкаў. Не павінна быць ніякіх складанасцяў. Так што пад добрую музычку. Паехалі. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. What if we stay? I want you to know I can never, never let you go. I want you. Вось яно што, гатовае? О, май! Ты паглядзі, а што гэта ў нас? Гэта атрымліваецца, што нам трэба нейкі колавы кран, каб вось тыя штукі паўсталёўваць. Таму што, ну, гэтага 100% нам не выстачыць. У гэтага страла яна далёка не сягае. Бо ў нас там, я так мяркую, распакоўка ўжо адбылася. Аўтаматычна. Так, трэба прыбраць падалі вось сюды дзе-небудзь. Зараз я толькі збегаю, пагляджу, што ж там у нас адбылося. Шкада, што нас прымусілі тут усё ж такі зняць гэты кран. Так. Нам прыйдзецца браць кран колавы. Колавы, таму што гэта пірсы для лодак. Павяртаемся сюды. Шукаем кран.
колавы кран. Мы звычайна карысталіся дужым, самым вялікім. Вось гэты, мабыць. Так, 6300, 5000, ой, 9800. Давай вось гэта. Так, мы на месцы, зараз будзем усё тут усталёўваць. З аднаго боку я бачу, на тым баку пакуль што нічога не змянілася. На тым баку не змянілася, ну, спадзяюся, што гэтага будзе дастаткова, нам не прыйдзецца вось тут як шалёным лётаць узад уперад. Як заўсёды, пад добрую музыку, паехалі выконваць гэтую працу. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we live and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. Цудоўна. Так, шкада, што яны адразу не пазначылі, што ёсць першая часціна і другая часціна. Вось, але як ёсць. Так, усё, збіраемся. Дзякуй Богу, там не трэба было ўжо. І што ў нас? Мы, па сутнасці, скончылі, нам трэба толькі забраць свой контракт. Давай, худзенька. Добра, на месцы, зараз яшчэ адна хвіліначка і ўсё. Мы забіраем свае грошыкі, якія мы пачэсным трудом, сваім працаю, сваю шляхетную зарабілі. Ну давай, хлопчук, плаці. Well now, this marina has scored us huge bonus points. The people living in this neighborhood have wanted their own yacht club for a long time. And we now have some wealthy allies on our side, which can never hurt. Усё? Так, пакінуць канструкцыйную зону. Вось так вось. Як шляхетна, як фацэтна, не ведаю як вам, а мне нават падабаецца, што зараз без сонца. Гэта пад ліхтарамі выглядае, мабыць, лепш. Карацей, тут нават не тое, каб яхты парусныя, тут усе гэтыя маторныя яхты ў нас. Нішто сабе. Вось гэта заможныя людзі жывуць, вось гэта заможныя людзі карыстаюцца нашым будаўніцтвам. Як, на мой погляд, дык проста цудоўна. Зараз я толькі знайду сабе месца. Ну вось, я вырашыў пачакаць раніцы, каб трошкі пры іншым асвятленні мы пабачылі нашу Марыну. Зноўку паўтаруся, Марына гэта не дзяўчына, Марына гэта месца, дзе швартуюцца на яхты, якія кліенцкія яхты, якія арандуюць у нас тут, у гэтай мясцовасці месца. Карацей, калі вам спадабалася, абавязкова пастаўце падабайку, калі не падпісаліся, то абавязкова падпішыцеся. Хутка мы з вамі пабачым яшчэ больш праектаў, якія тут будуць будавацца ось на гэтым усходнім узбярэжжы Амерыкі. І як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, мы з вамі пабачымся на наступных відэа і ў стрымах. Усім пакуль.